карацей, на якіх мовах ведаў, на такіх і сказаў. Я рады вітаць вас сёння на 6-й прэміі імя Карласа Шермана, сябры. Аплодысменты усім удзельнікам і вам усім, хто паспеў гэты, так бы мовіць, не вельмі просты час дайсці да нас. Тых, хто не дайшлі, напэўна, іх была важкая прычына. Вы ведаеце, зараз можна пайсці ў краму і не дайсці да яе. Таму спадзяюся, тых, хто не паспеў сюды дайсці, таксама маюць нейкую прычыну. Вось, што ў нас сёння будзе адбывацца? Як многія з вас ведаюць, што гэта прэмія ўручаецца у 3 номінацыях. Гэта пераклад прозы, пераклад паэзіі і пераклад дзіцячай кнігі. А нашы любімыя перакладчыкі, якія гэта ўсё робяць, будуць змагацца за галоўны прыз, а гэта $1500 у эквіваленце. Я спадзяюся, вы будете нацыянальнай валютай выплачваць ці далярамі. Ну, карацей, спадзяюся, абменнік бегаць не прыйдзецца. Это нашим шановным сузаснавальнікам прэміі, якімі з'яўляецца Беларускі пэн-цэнтр, Саюз беларускіх пісьменнікаў і мясцовы дабрачынны фонд вяртання. Трэба будзе разруліваць гэтую сітуацыю. І апладысменты сузаснавальнікам прэміі. Але перад пачаткам нашага ўручэння ўзнагародаў я хачу запрасіць на гэтую сцэну Марыю Мартысевіч, куратарку выдання кнігі мемуараў Карласа Шермана «Блуканец». І яна вось падрабязней раскажа нам пра працу над кнігай. Калі ласка, Марыя. Добрый вечер. Меня чуваць, так? Так, за мною пачалася ўжо відэапрэзентацыя. Мне сказалі, што калі яна скончыцца, мне трэба сыходзіць. Таму я не ведаю, колькі ў мяне часу, но я вельмі хочу сказаць вам все важнае, што падрыхтавала. Самае важнае, напэўна, тое, што я тут стаю ў няёмкай сітуацыі, бо мы планавалі, што сёння мы прэзентуем саму кнігу Карласа Шермана «Блуканец», але даводзіцца выступаць у жанры прэпрэзентацыі, так званым, анонса кнігі, таму што праз падзеі, пра якія не трэба падрабязна нагадваць, выданне толькі трапіла ў вёрстку, і яно адкладаецца, яно не спыняецца, але адкладаецца. Таму я раскажу пра будучую кнігу, і, можа быць, гэта і добра, таму што сама кніга, мне здаецца, вымагае больш шчыльнай размовы і грунтоўнейшай прэзентацыі, чым можна дазволіць у межах такога інтэнсіўнага фестываля. Кніга Карласа Шермана і фота, которые вы бачыце за ёй, гэта адзін вялікі праект пэн-цэнтра. Гэта даніна памяці Карласу Рыгоравічу, які 12 гадоў ён быў заснавальнікам, адміністратарам і віцэ-прэзідэнтам беларускага пэна цягам 12 гадоў у бурлівыя часы 90-х. І, на жаль, адышоў з жыцця ў 2005 годзе пасля цяжкай хваробы. І, скажем так, рукапіс гэтай кнігі 15 гадоў праляжаў у пэне, у нашым офісе, перш чым мы знайшлі ў сабе сілы маральныя і, галоўнае, матэрыяльная магчымасць выдаць гэтую кнігу. Да выдання кніжкі спрычыняецца на сёння 3 інстытуцыі, якім мы хочам падзякаваць. Гэта замежная арганізацыя беларусаў, фундацыя Пётра Крычэўскага, гэта фонд вяртання і асабіста Святлана Алексіевіч. Но гэта таксама не цалкам фінансаванне кнігі. 4-й сілай фінансавай мусіў быць краудфандынг, па прычынах, пра которые падрабязна не варта расказваць. І гэтая магчымасць сёння не вельмі даступная, але мы будем старацца наступныя месяцы арганізаваць нейкую форму падпіскі на кнігу, таму што я лічу асабіста, што вельмі важна, каб кніга трапляла да свайго чытача. А падпіска гэта тая форма, калі тыя, хто памятаў Карласа, і тыя, хто хацеў бы даведацца пра яго больш, маглі б спрычыніцца да гэтага выдання. Я таксама хачу павітаць у зале вельмі важнага партнёра па выданні гэтай кнігі. Гэта прадстаўніца сям'і Шерманаў Тацяна Ніканова. Тацяна, можа быць, вы прыстанеце. Так, у шчыльнай кніга будзе выдавацца з дазволу Тамары Ніканавай Шерман, которая сёння яшчэ жыве ў эміграцыі ў Нарвегіі, але вось
толькі праз эпідэмію яе вяртання ў Беларусь адкладаецца. Таму Тацяна прадстаўляе сям'ю тут, і таксама супольна з сям'ёй мы арганізавалі невялічкую выставу з бібліятэкі Карлса Шермана. Абавязкова падыдзіце пасля прэзентацыі, пагартайце і пачытайце. Там выстава аўтографаў Рыгора Барадуліна свайму сябру Карлсу Шерману, сабраныя ў бібліятэцы. На адной з кніг таксама можна адгарнуць, пабачыць экслібрыс бібліятэкі Шермана. Мне здаецца, што гэта вельмі цікавае чытво, і вы можаце сёння такую магчымасць маеце пабачыць гэта. Таксама я хочу падзякаваць за інфармацыйную падтрымку кнігі «Камсамольскую праўду» ў Беларусі і асабіста Сергея Трафілава, які зрабіў цікавы анонс кнігі ў адным з нумароў у кастрычніку. Пару асобнікаў вось тут ляжыць на сцэне, можна таксама ўзяць, пачытаць падрабязней пра кнігу і той ракурс, который выбраў Сергей для яе рэкламы. Вось. Я тады, паколькі яшчэ ідзе прэзентацыя, раскажу, постараюся сцісла расказаць пра канцэпцыю выдання кнігі. Па-першае, рукапіс, который застаўся ў пэн-цэнтры, змяшчаў апошнюю волю аўтара выдаць кніжку, у якой ён па такой, мне здаецца, крыху традыцыі 90-х бачыў дзве часткі: мемуары і апошнія свае вершы, якія ён пісаў на беларускай мове, але у лістах ён казаў, што незадаволены вынікам, ён хацеў бы, каб з кніжкай працаваў рэдактар. І все-таки сённяшняя выдавецкая сітуацыя, мне здаецца, дазваляе раздзяліць паэзію і прозу, і таму пэн-цэнтр вырашыў выдаваць прозу асобна, вось гэта першая частка, а з вершамі папрацаваць грунтоўней, тэксталагічней і выдаць праз год том паэзіі Карлса Шермана, які будзе ўключаць не толькі ненадрукаваныя апошнія вершы, але і ўжо вядомыя яго паэмы «Кірункі свету», «Дошу Куралішчевічах», іншыя тэксты ў перакладзе Барадуліна з іспанскай мовы. І Барадуліна сёмухі з іспанскай мовы. Пра гэтую кніжку «Вока дня» будзем гаварыць далей і асобна. Таксама, што важна, не толькі каб зэканоміць на выданні, але і каб прадставіць больш інфармацыі. Так, мой час скончыўся, да? Значыць, больш інфармацыі мы вырашылі не змяшчаць у выданні галерэі, як звычайна друкавалі фота ў кнізе. Фота да кнігі будуць змяшчацца на сайце, спецыяльна створаным мемарыяльным сайце. І там будзе вельмі шмат архіўных сканаваных аўтографаў гэтых фотаў, што вы бачылі, што яшчэ мы не змясцілі, з архіваў сям'і Шермана, з архіваў пэн-цэнтра, з архіва Васіля Быкова ды іншых архіваў. Такім чынам гэта будзе паўнавартасны віртуальны дадатак да кнігі, і з кнігі на яго можна будзе выйсці праз QR-код. Мне здаецца, што гэта, не знаю, ці робяць так у свеце, но мы так зробім. І яшчэ дзве рэчы, которые я хочу расказаць, гэта па-першае тое, што мы запланавалі прэзентацыю на 16 лістапада, гэта 30годдзе беларускага пэна. Мы, скажем так, вельмі шырока адзначаем гэтую дату, таму што спачатку ён засноўваўся, потым рэгістраваўся, і 16 лістапада адна з датаў, калі была выдадзеная рэгістрацыя. Вось. І два фокусы мы зрабілі ў кнізе. Па-першае, яна вельмі грунтоўна адкаментаваная сябрамі беларускага пэн-цэнтра. Пасля мову і частку каментароў напісаў Сергей Шапран, за што яму вялікі дзякуй. Другая падзяка для каментатаркі Ганны Янкута, калі Шапран каментаваў унутраныя падзеі, літаратурныя, па дакументах, па сваіх успамінах і сваіх нататках, то Ганна зрабіла каласальную працу па міжнародным кантэксце, таму што палова кніжкі гэта апісанне вандровак Шермана па свеце, і таксама да каментароў і парадаў спрычыніліся Александр Фядута, крыху памагала з іспанскім кантэкстам Анхела Эспіноза Руіс, і вельмі моцна дапамагла ўся рада беларускага пэна, которой я вельмі ўдзячная. І другі момант гэта тое, што невідавочна можа быць для тых людзей, хто ведаў Карласа Рыгоровича. Я, напрыклад, з ім не была знаёмая, на жаль, хоць мы сучаснікі. Мы размінуліся у межах працы пэна, але ўжо чытаючы гэтую кнігу, я адчувала, што чытаю гістарычны дакумент. Дакумент, напісаны эзопавай мовай. У 2004 годзе, заканчваючы гэтай нататкі, ён разумеў, што не ўсё можа напісаць, але шмат чаго ён мусіў сказаць.
І таму, па-першае, каментуючы, мы паставіліся да гэтых мемуараў як да гістарычнага дакумента. Мы адкаментавалі гэта для 20гадовых, для сённяшніх маладых людзей, якія не памятаюць 90-х і тых падзеяў. А па-другое, мы стараліся вельмі ашчадна падысці і да мовы Карласа, якая была такой заходне-беларуска, крыху паланізаванай, бо ён яе вучыў так, як размаўлялі яго сваякі на Палесе. На той мове ён все жыццё і размаўляў і пісаў. А другі момант гэта тое, што мы спрабавалі гэтай сваёй рэдактурай неяк не пакрышыць гэту эзопаўшчыну, которая там праступае, каб адрасаты гэтых радкоў іх прачыталі. Это, напэўна, не мы, гэта, напэўна, іншыя людзі, але вось такая інтрыга. Ну і зусім апошняе да тое, што, напэўна, гэта будзе вельмі займальны нон-фікшн у манеры Маркеса. Гэтая эзопаўшчына, гэтыя намёкі робяць кніжку сапраўды таямнічай, прыцягальнай. І я думаю, што не толькі тыя, хто памятаў Карласа і памятае Карласа, будуць адрасатамі мемуараў, але і найперш наша пакаленне. Таму што, дзякуючы гэтай кнізе, я зразумела шмат прынцыпаў працы грамадскай арганізацыі і, скажем так, адукавалася ў гісторыі грамадскага руху Беларусі, і што для нас зараз вельмі важна, бо мы пераймаем гэтую эстафету і нам далей працаваць. Спадзяюся, што я уже заканчиваю. І дзякуй вялікі ўсім, хто спрачыняецца да кнігі, а больш падрабязная гутарка і галасы сучаснікаў Шэрмана, яго сяброў мы пачуем праз месяц на прэзентацыі. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, Марыя Мартысевіч, за такі грунтоўны анонс будучай кнігі і спадзяюся атрымаць, канечне, запрашэнне на прэзентацыю 16 лістапада, як і ўсе прысутныя тут. Так, Марыя? Цудоўна. Дзякуй вам яшчэ раз вялікі. Ну а мы пяройдзем ужо, давайце, да прэміі. І перад тым, як абвясціць першую намінацыю, канешне ж, крыху лічбаў. Журы прэмію ў гэтым годзе прачыталі 43 кнігі. І спіс журы, таксама сябраў журы хачу назваць зараз, пад вашы, канешне, апладысменты, прадставіць іх. Гэта наступныя людзі. Перакладчык, кандыдат філалагічных навукаў Лявон Баршчэўскі. Выкладчыца, кандыдатка філалагічных навукаў, загадчыца кафедры замежнай літаратуры Ганна Бутырчык. Перакладчыца, выкладчыца пісьмовага перакладу Вольга Марозава. Філолог, перакладчык, рэдактар Сергей Сматрыченко. А таксама перакладчык, журналіст і лаўрэат прэміі Карласа Шэрмана 2019 Сергей Шупа. Так вось, калі ўзнікнуць пытанні, шаноўныя перакладчыкі і перакладчыцы, вы ведаеце, да каго свае прэтэнзіі накіроўваць, вось да гэтых людзей. Ну, а зараз давайте ўжо да намінацыю. Першая намінацыя гэта пераклад прозы. І першы шорт-лістар у гэтай намінацыі перакладчык кнігі Франца Эміля Сіланпя «Прадвечная галеча» Якуб Лапатка. Ён, на жаль, сёння не змог прысутнічаць з намі на гэтай прэміі. Таму я хачу запрасіць на сцэну, калі ёсць сёння ў зале Владимир Некляев. Ёсць ён? Нема? Ну тады давайте запросім прадстаўніка выдавецтва Янушкевіч, у якім выйшла гэтая кніга. Калі ласка. Колькі словаў пра само выданне і пра перакладчыка, можа быць. Вялікі дзякуй за дыплом, за такое ганараванне. Кніга Франца Эміля Сіланпя – гэта для нас апошняя па чарзе у нобелеўскай серыі «Noblesse oblige», якую прыдумаў Сергей Макарэвіч. І мы вельмі рады, што гэтая, такі крышку каламбур, гэтая серыя загучала фінскай літаратурай.
дзякуючы перакладу шаноўнага Якуба Лапаткі. Таму што калі мы выдавалі гэтую кнігу, мы зразумелі, што мала хто ведае, што ў далёкім 1939 годзе менавіта фінскі празаік Франц Эміль Сіланпе атрымаў гэтую самую вялікую, самую галоўную літаратурную прэмію на свеце. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Напэўна, можаце пакуль заняць сваё месца. Наступная шорт-лістарка ў гэтай намінацыі перакладчыца кнігі Джейн Остэн «Пыха і перадузятасць» Ганна Янкута. Калі ласка, вітайце. Добрый вечер. У мяне ёсць некалькі хвілін, каб прадставіць свой пераклад рамана, вось толькі што згаданага Джейн Остэн, і я па шчырасці трошкі ў разгубленасці. Гэта, в прынцыпе, пераклад майго жыцця. Я перакладала гэтую кнігу 10 гадоў і магу расказваць пра яе гадзінамі. І абсалютна не ўяўляю, як мне зараз укласціся ў некалькі хвілін. І чытаць кавалак мне не хочацца з двух прычын. Па-першае, у гэтай кнізе кожны эпізод чапляецца за іншы. Калі я нейкі эпізод вырву, мне давядзецца доўга вам тлумачыць, што там насамрэч адбываецца. А па-другое, напэўна, у цяперашняй нашай сітуацыі можа падасца, што гэтая кніга гучыць неяк недарэчна, несвоечасова, ці можа нават не актуальна. І вось якраз з гэтым мне б хацелася трошачкі паспрачацца. Варта згадаць, што кнізе гэтай, літаральна пару гадоў таму споўнілася 200 гадоў. І яна пісалася жанчынай у тую эпоху, калі жанчынам, в прынцыпе, жылося даволі цяжка. І ім было дазволена вельмі мала. І вось цяпер мы часам так даволі зластліва, ці можа нават і весела, слухаем каментары так званых афіцыйных СМІ пра тое, напрыклад, што адбываецца на жаночых маршах. І вось калі б гераіні Джейн Остэн пачалі змагацца з той несправядлівасцю, якая была ў іх жыцці, то яны пачулі нашмат горшыя рэчы, чым чуем цяпер мы. Фактычна, і сама Джейн Остэн і яе гераіні былі звязаныя па руках і нагах. І ў іх было вельмі мала магчымасцяў неяк змагацца за тое, каб пражыць сваё жыццё так, як яны хочуць. І ўсё ж такі яны змагаюцца за гэта. Яны робяць адзінае, што яны могуць. Яны адстойваюць сваё права быць шчырымі і адстойваюць сваё права на ўласнае пачуцце. І гэта тычыцца не толькі гераіні, але таксама і саму аўтарку гэтай кнігі. Ёй было вельмі цяжка пісаць гэтую кнігу. І яе адзіная зброя гэта было слова і мастацкі стыль. Вельмі дасціпны, вельмі іранічны, вельмі арыгінальны. І я, як перакладчыца, ставіла перад сабой мэту менавіта захаваць гэты стыль, паспрабаваць яго пераўвасобіць па-беларуску. І вось, в прынцыпе, менавіта таму праца над гэтай кнігай зацягнулася так надоўга, і менавіта таму вось мне вельмі хочацца зараз вось пра яе расказваць і расказваць. Але вернемся да актуальнасці. Я абсалютна ўпэўненая, што калі б Джейн Остэн ці яе гераіня, галоўная гераіня гэтай кнігі Лізі Беннет жыла б у нашай рэальнасці, яна б не прапусціла ніводнага жаночага маршу. І ў яе былі б сапраўды вельмі дасціпныя плакаты. Яны абавязкова трапілі б у топ-10 Тутбая, напрыклад. Ну, але паколькі кнігу я ўсё ж такі неяк мушу вам прадставіць, я хачу вам паказаць, як бы некаторыя цытаты з гэтай кнігі глядзеліся б сёння на плакаце пратэсту. Упартасць не дае мне напалохацца, калі гэтага хочуць іншыя. Альбо яшчэ адзін варыянт. Што такое 3 мілі, калі ёсць важкая прычына? І паверце мне, у вуснах жанчыны 19 стагоддзя гэта гучыць не тое, што смела, а проста неверагодна. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, атрымліваеце дыплом шорт-лістаркі. Я, конечно, адну заўвагу магу зрабіць, калі б яна патрапіла ў Жодзіна ці на Акрэсціна, яна ўсё ж такі прапусціла хаця б адзін жаночы марш. Думаю, не выключана, але я думаю, яе аповед пра Жодзіна мы потым чыталі б з вялікай асалодай. Абавязкова, абавязкова. Дзякуй вялікі. І нагадаю, што гэтая кніга выйшла ў выдавецтве Янушкевіч. Яшчэ адна шорт-лістарка ў намінацыі «Пераклад прозы».
перакладчыца кнігі Антонія Лібера «Мадам» Марына Шода. Калі ласка, вітайце спадарню Марыю на гэтай сцэне. Добрый дзень. Ну, як не хацелася б спадару вядоўцу так актуальна прадставіць нашага пісьменніка. Ён не Лібера, ён Лібера. Прабачце. Антоні Лібера, раман «Мадам» – гэта гісторыя пра школьніка, які закахаўся ў настаўніцу, мало таго, ў дырэктарку школы. На працягу ўсяго рамана ён спрабуе неяк так дабіцца яе любові, дабіцца яе узаемнасці. І малады чалавек, мяне, калі шчыра, ён вельмі раздражняў, калі я перакладала, бо гэта малады чалавек такі вельмі самаўпэўнены, ён захапляецца тэатрам, ён вялікі актор, ён музыка, ён цудоўна ведае французскую і ўвогуле сусветную літаратуру. Тут я просто абавязана сказаць некалькі дзякуй. Перадусім дзякуй Андрэю Хадановічу, без яго не былі перакладзеныя тыя шматлікія цытаты вершаваныя, бо Антоні Лібера сам перакладчык, і ён просто перасыпаў гэты твор цытатамі з французскіх класікаў, з антычных класікаў, з англійскіх. Дзякуй Марыі Пушкінай, якая раздабыла недзе ў нетрах архіва Купалаўскага тэатра пераклад шекспіраўскай буры. Вось, на год пазней, так? Але шалёны дзякуй, у перакладзе Владзіміра Някляева, тут ёсць цытаты з гэтага тэксту. Дзякуй Уладзю Лянкевічу, ён, напэўна, тут не прысутнічае, але кавалак, які я ўсё-такі трэба неяк прадставіць сваю працу, прачытаю, дапамагаў перакладаць, дапамагаў зразумець ён. Сярод шматлікіх дасягненняў і шматлікіх талентаў маладога чалавека, выдатная гра на музычных інструментах, у прыватнасці фартэпіяна. Ён ладзіць джазавы модэрн-джаз-кварцет і выступае, яны рыхтуюць вельмі зануднае школьнае мерапрыемства. Фестываль хораў і вакальных ансамбляў, усё сумна, усё нудна, але вось ужо скончыўся гэты фестываль, яны прыбіраюць залю. У нейкі момант я мусіў апусціць вечка фартэпіяна, я не зрабіў гэты адпаведны рытм на 4/4. І тады яшчэ з каморы, дзе захоўваліся інструменты, адгукнулася труба. На пачатку некалькі разоў паўтарыла за намі 4, гэтыя 4 завадныя ноты ўступу, пасля чаго, калі саліст урэшце выскачыў на сцэну, і яго прывіталі заўзятыя выкрыкі і галёканне, раздаліся першыя такты тэмы. Прысутных ахапіў сапраўдны шал. Яны пачалі танчыць, дрыгацца, біцца ў канвульсіях. На сцэну ўскочыў яшчэ адзін хлопец з тэхнічнай абслугі, падставіў мне крэсла. Гучала для польскага вуха і было ўсім зразумела. І ўсе крычалі, цалкам усведамляючы яго сэнс. Болей не, ужо досыць, ужо ніколі, болей ніколі. Болей ніхто не будзе выць і не трэба нікога слухаць. Прэч фестывалі хораў і вакальных калектываў. Хай згіне залаты салавей і трыя экзотыка. Хай еўнуха кадук схопіць. Don't let him come back no more. No more. Дзякуй вялікі. Калі ласка, дыплом. Калі ласка. Нагадаю, што кніга была перакладзена з польскай мовы і выйшла ў выдавецтве «Мастацкая літаратура». А вось мне, дарэчы, пытанне было, вось тэкст песні не перакладалі. Это так звычайна робіцца, ці? Не, я задаю пытанне, я не ведаю. Все, я зразумеў. Дзякуй вам, дзякуй за адказ. Ну і... Д'яблаў не існуе. Не лезь, казялец, спакойна прамовіў Геральд. А вы кажыце далей, васпане Тхун. Ды кажу ж, д'ябал. Гэта я ўжо ведаю. Геральд, калі хацеў, мог быць нечувана цярплівым. Раскажыце, як ён выглядае, адкуль узяўся, чым вам замінае? Па чарзе, калі можна. Ага, Тхун падняў узлаватую далонь і пачаў лічыць, з вялікай цяжкасцю выпростваючы пальцы адзін за адным.
Па чарзе гэта сильна, бач вы, які разумны. Дык во, выглядае ён, пані, як дыябал. Хоць пішы з яго дыябла, хоць малюй. Скуль узяўся, а не скуль. Плясь, хрась, брык і д'ябал. А перашкаджаць ён нам, дык і не надта перашкаджае. Бывае, што і памагае нават. Памагае, зарагатаў Казялец, спрабуючы дастаць муху з піва. Д'ябал? Казялец, не лезь. Кажыце далей, васпане Тхун. Як вам дапамагае гэты, як вы кажаце? Д'ябал, настойліва паўтарыў селянін. Ага, памагае так. Глебу угнойвае, зямлю растрасае, кратоў душыць, птушак пужае, рэпу і буракі глядзіць. І вусеняў, што ў капусце вядуцца, жарэ. Капусту, праўда, таксама жарэ. Нічога, хай жарэ, д'ябал жа. Казялец зноў зарагатаў, а потым пстрыкнуў пальцамі і стрэліў у намочаную піве мухай у кота, што спаў ля печкі. Кот адкрыў адно вока і з дакорам зірнуў на паэта. І ўсё адно спакойна сказаў вядзьмар. Вы гатовыя мне заплаціць, каб пазбавіцца гэтага д'ябла, так? Іншымі словамі, вы яго сабе пад бокам не хочаце. А хто ж гэта, панура паглядзеў на яго Тхун, хоча д'ябла на сваёй зямельцы? Наша яна ад дзеда-прадзеда па каралеўскай пісульцы, а не д'ябла нейкага. Пляваць нам на яго помач, што ў нас рук няма? А гэны, пане вядзьмару, і не д'ябал нават, а быдла злоснае, і ў галаве ў яго, выбачайце ўжо, насрана так, што праз вушы лезе. Раніцай не знаеш, што яму вечарам у мазгаўню стрэліць. То ён, пане, у студні напаскудзіць, то дзеўку пагоніць, і крычыць і страчыць, то зараз аддзярэ. Худобу і запасы паня цягае, псоту разводзіць, цярэбіць там і сям, грэблю точыць, ямы капае, як выдраці бабёр які. З адной сажалкі ваду да астатку спусціў, і карпы паздыхалі. У стозе піпку курыў, гад печаны, дык усё сена з дымам пайшло. Ясна, перабіў Геральд, значыць, усё ж перашкаджае. Не, пакруціў галавой Тхун, не перашкаджае, дурэе толькі, от што. Казялец адвярнуўся ад акна, душачыся ад смеху. Вядзьмар нічога не адказаў. Ай, што тут балабоніць, вымавіў крапіўка, які дагэтуль маўчаў. Вы ж вядзьмар, не? То і дайце дыяблу прачуханку. Вы работы шукалі ў верхнім пасадзе, я сам чуў. Во вам работы, заплацім колькі трэ. Але мы, зважце, не хочам, каб вы дыябла прыстукнулі. Што не, то не. Вядзьмар падняў галаву і непрыемна усміхнуўся. Цікава, сказаў ён, я б сказаў, не банальна. Чаго? Нахмурыўся Тхун. Незвычайная умова. Адкуль столькі міласэрнасці? Забіваць не можна. Тхун нахмурыўся яшчэ мацней. Бо ў гэтай даліне... Не можна і ўсё, перабіў яго крапіўка. Вы яго толькі спаймаеце, паня, ці прыганіце ў лясы на верасы. А мы заплацім, не ўкрыўдзім. Вядзьмар маўчаў, усё яшчэ усміхаючыся. Угодзімся? Спытаў Тхун. Мне б спачатку паглядзець на яго, на д'ябла вашага. Сяляне перазірнуліся. Права ваша, сказаў крапіўка і ўстаў. І воля ваша. Уначы д'ябал па ўсёй ваколіцы цёгаецца, але днём з канапель не вылазіць. Ну ці ў старых вербах на балоце сядзіць. Там і глядзіце. Падганяць мы вас не будзем. Хочаце адпачыць? Адпачывайце, колькі зажадаецца. Ні выгодаў, ні яды вам не пашкадуем. Вы ж госці. Бывайце. Геральд, Казялец ускочыў з зэдля і вызірнуў двор, сочачы, як сяляне аддаляюцца ад хаты. Я абсалютна перастаю цябе разумець. І дня не прайшло з той хвіліны, як мы размаўлялі пра напрыдумляных пачвараў. І тут ты раптам наймаешся д'ябла ўлавіць. Але ж пра тое, што д'яблы гэта выдумкі, міфічныя стварэнні, знаюць усе, апроч хіба цёмных мужикоў. Што значыць твой нечаканы імпэт? Трохі цябе ведаючы, я гатовы закласціся, што ты не апусціўся да таго, каб такім чынам атрымаць начлег, пажытак і мыццё бялізны. Ну а то, скрывіўся Геральд, відаць, ты мяне і праўда ўжо трохі ведаеш, паэце. Тады я не разумею. А што тут можна не разумець? Д'яблаў няма, зароў трубадур, цяпер ужо гарантавана будзячы ката. Няма, не існуе д'яблаў, каб іх д'яблы ўзялі. Гэта праўда, усміхнуўся Геральд. Але я, Казялец, ніколі не мог супраціўляцца спакусе убачыць тое, чаго не існуе. Дзякуй. Дзякуй вам, спадарня Ганна. Ну, а мы давайте цяпер ужо перайдзем да ўзнагароджвання у прэміі «Пераклад прозы», і таму хачу запрасіць на гэтую сцэну намесніка старшыні Саюза беларускіх пісьменнікаў Усевалада Сцебураку і таксама сябра журы Лявона Баршчэўскага. Калі ласка. Зараз мы і даведаемся ад нашых цудоўных
цудоўных мужчынаў. Хто ж перамог? Калі ласка, я магу мікрафонам падзяліцца. Не, вже ми тут справі. Ну добре, дякую. Пачнем, добрый вечар. Пачнем мы з высноваў журы, а ўжо пасля я пацягну колькі змагу інтрыгу і выдам. Я все-таки скажу два слова про Карлоса Шермана и в связи с тем, что говорила Мария Мартысевич. Карлос Шерман был человеком 100% демократичных переконанняў. Он запрашаў у свой кабінет і расказваў, як трэба вывесіць сцягі, каб іх не дастаў ніякі ОМОН. Это было конец 90-х годов. І расказваў свайго вопыту, як яны в Аргентыне змагаліся з дыктатурай тамтэйшай, і як яны падманвалі гэтыя структуры сілавыя. Чалавек, які фактычна пры Пен-цэнтры існавала падпольная кінастудыя, якая здымала фільмы. Я не буду іх называць, но іх все ведаюць і могуць бачыць на Ютубе пра сённяшніх гэтых. І таму прэмія імя Карлоса Шермана мае яшчэ гучанне сёлета асаблівае з гэтым. Вяртаючыся да намінацыі проза, хочу сказаць, што номінацыя была вялікая, шмат твораў было. Канешне, сярод сяброў журы былі меркаванні, што ёсць у маладога пакалення перакладчыкаў праблемы з беларускім, першую чаргу, сінтаксісам. Яны такія неафіты, яны так любяць і слоўцы встаўляць, і ўсё астатняе. Ёсць, аднак, праблемы з гэтым. Аднак, тым не менш, сярод тых, хто выйшлі нават у лонг-ліст і ў шорт-ліст, тут не было праблем. Это якасныя пераклады, зробленыя на добрым узроўні, і сёння вы ўжо тут таксама маглі в этом пераканацца. Былі, конечно, нюансы. Ганна Янкутер рэдагавала Кацярыну Маціеўскую, я рэдагаваў Якуба Лапатку. І таму не мог галасаваць па этой намінацыі. Можа, голаса там дзесьці камусьці не хапіла. Тым не менш, я хочу сказаць, што гэты ўзровень пастаянна падвышаецца. Гэта ёсць якасныя пераклады, якія можна без ніякіх, так сказаць, тармазоў у галаве набываць і чытаць. Это выдатная беларуская мова, это выдатнае разуменне арыгінала. І тыя, хто ўвайшлі і ў даўжэйшы спіс, і ў кароткі спіс, яны абсалютна заслугоўваюць гэтага. Но, на жаль, номінацыя вялікая, перакладчык ці перакладчыца адна, якія павінны перамагчы. І такім чынам вынік доўга абмеркавання. Это адзіны выпадак, калі мы так і не змаглі вызначыць 3 ў шорт-ліст, у нас 4 атрымалася, бо перагаласоўвалі некалькі разоў. Но ніяк, увесь час 4. Хоць ты забіся, але 4. За творчы падыход і прафесіяналізм у знаходжанні моўных сродкаў перакладу фэнтэзі з блізкароднаснай мовы узнагароджваецца... Сябры, гэта кніжка, у якую я паспеў пагуляць перад тым, як пачытаць, прайсці ўсе самыя складаныя місіі і проста крепка полюбіць гэтага персанажа, пра якога так крытычна некаторыя выказаліся. Я сабе месцамі уяўляў менавіта ведзьмаром, таму, сябры, ужо без інтрыгі. Гэта Кацярына Маціеўская, пераклад кнігі Анджэя Сапкоўскага «Ведзьмар. Апошняе жаданне». Сябры, я вам скажу шчыра, што таксама сімвалічна не толькі тое, што прэмія Шермана ў гэты час, а тое, што, ведаеце, гэтага ведзьмара не хапае на вуліцах Мінска. Чарцей столькі, што, ў прынцыпе, ён бы быў вельмі карысны. Самы эфектыўны з мне вядомых персанажаў, які быў бы вельмі патрэбны тут. Я хацеў, канешне, таксама зайсці за сарая. Я ўжо напрыканцы скажу. Сябры, я віншую вас усіх з вялікім святам, з фестывалем прадмовы, які стаў сапраўднай падзеяй у гэтыя цёмныя дні. Гэта, праўда, класна. Ён пачынаўся вельмі незаўважна і стаў проста крутой падзеяй.
Хацеў падзякаваць партнёрам, паважанаму пэн-цэнтру і непасрэдна Тацяне Нядбай, фонду вяртання, спадару Бераговічу і Сергею Макаревічу, якія тут ёсць. Дзякую вам вялікі. І я зайздрошчу удзельнікам журы гэтай прэміі, таму што ёсць прэміі, якія хочуць кніжачкі сабраць, стараюцца ўсяляк. І тут ёсць праблема. А вы кажаце, вам было цяжка выбіраць з процьмы кніг. Гэта поспех, сябры, гэта поспех. Перакладчыцкая прэмія імя Карласа Шермана, яна рэальна вельмі такая крутая прэмія сёння ў Беларусі. Таму апладысменты ўсім, хто быў сярод шорт-лістараў і, конечно, пераможцы. І давайте ўсё ж таки запросім рэдактарку гэтай А кніжку кнігі я заберу сабе і буду чытаць. Ганну Янкуту. Уручым вам дыплом, кветкі. Кветкі можете пакінуць сабе, дыплом перадайце спадарні Мацееўскай і, можа быць, яшчэ колькі словаў пра кніжачку. Я буду все ж таки, я абсолютно не уявляю, что Кацярына зараз хотела сказать, але я хочу сказать, як рэдактарка гэтай кнігі і як шорт-лістарка, якая не атрымала гэтую ўзнагароду, што гэта абсалютна справядлівая, і я страшэнна рада за Кацярыну, таму што я сапраўды лічу, што яна зрабіла абсалютна бліскучую працу. І я шчыра раю гэтую кнігу, ведаю проста кожнае слово ў ёй, бо ўсё звярала. Сапраўды гэта праца найвышэйшага ўзроўню, і я шчыра віншую Кацярыну. Кацярына, спадзяюся, ты нас зараз глядзіш, і я вельмі за цябе рада. Я хотел бы сказать одну такую симптоматичную речь. В 1988 году, давно многие не могут памятать, машинист Полоцкой ЦЭЦ Александр Соколов с захоплением принес мне несколько разделов этой книги, которые он переклал, сидячи там на своей турбине, на ЦЭЦ, на белорусскую мову, и сказал, вот это автор, которым я захопляюсь, и я тогда фрагмент выбрал, надруковал это у даляглядах. И вот мы дожились до того, что не просто эта книжка вышла цалком, уже в профессийном перекладе, сапраўды. Уже нават другая частка выйшла. Так. И тое, что это вельми классно зроблено. Дякую. Дякую. Мне цікава, колькі цяпер машыністаў і іншых рабочых на ўсіх заводах Беларусі падчас італьянскай забастоўкі перакладаюць кнігі на беларускую мову. Спадзяюся, іх таксама багата. Сябры, 43 кнігі было прачытана сябрамі журы, з 14 моваў перакладалі нашы перакладчыкі і перакладчыцы, сярод якіх шумерская, санскрыт, болгарская, фінская, это вось самыя незвычайныя мовы, якія нечаста, пагадзіцеся, з якіх нечаста могуць перакладаць кнігі, асабліва ў Беларусі. І вось працягваючы прамову спадара Лявона пра Карласа Шермана, хочу сказаць, што ў перакладзе Шермана таксама з беларускай на гішпанскую мову, то бок наадварот, выйшлі кнігі больш, чым 10 беларускіх аўтараў, напрыклад, Васіля Быкова, Івана Чыгрынава, паэтаў Аркадзя Куляшова, Рыгора Барадуліна, іншых. І таму мы давайте перайдзем да другой намінацыі, менавіта пераклад паэзіі. І зараз запрашаю на гэтую сцэну Змітра Коласа, выдаўца кнігі вершаў Міколы Зэрава, перакладзены з украінскай мовы Олегам Мінкіным. Калі ласка, Зміцер, вітаем вас на гэтай сцэне. Павінен нешта сказаць, ну, шчыра кажучы, быў не зусім гатовы, мне сказалі прыйсці, а з якой нагоды не сказалі. Ну, што я магу сказаць? Мікола Зэраў вядомы і цікавы вельмі аўтар. Майстар санета. Вот хто яго ўжо набыў і прачытаў, я думаю, атрымаў вялікую асалоду, таму што і пераклады Олега Мінкіна, яны зроблены на вельмі высокім узроўні. На жаль, мы яго не знайшлі проста, ведаеце, ён таму і не прыехаў, і ён, можа быць, нават і не ведае, што ён быў вылучаны і шорт-лістарам,
Вось з ім заўсёды цяжкавата звязвацца. Нават дамову на тое, каб падпісаць на выданне, это давялося месяцы шукаць яго. Вось, я нават не ўпэўнены, ці ён цяпер у Літве, ці ў Расіі, ці дзе ён увогуле знаходзіцца. Вось, такі трошку чалавек загадкавага лёсу, вось, хто яго ведае. Ну, не першы раз уже з ім супрацоўнічаю, тому для мяне асабіста гэта было не дзіўна. Вось. І всім раю набыць эту кнігу, на жаль, немагчыма, бо ўвесь наклад уже прадаўся. Там, праўда, 2 кніжкі яшчэ ляжыць, ну, у каго няма, вельмі раю. Таму што сапраўды такіх майстроў санета, як Зераў, ну, у Беларусі не было. Не было, маецца на ўвазе, у якім сэнсе, што ён быў менавіта санітыст. У нас чыстых санітыстаў не было. Вот як такая цікавая з'ява, я вам раю пазнаёміцца. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дыплёмчык вам. Рухаемся далей. Наступны намінант на перамогу. Перакладчык кнігі «Стараангельская паэзія» Ігор Кулікоў. На жаль, Ігора сёння з намі няма, ён прыхварэў, таму давайте паглядзім на экран. Ён запісаў нам відэа. Так. Вітаю усіх, хто, нягледзячы на эпідэміялагічную сітуацыю ў краіне, наважыўся назіраць за ўручэннем прэміі «Офлайн». Мяне зовут Ігор Кулікоў, і я буду прадстаўляць свой пераклад, які называецца «Стараангельская паэзія». Да гэтай кнігі я ішоў некалькі гадоў, і упершыню ідэя перакладаць стараангельскую паэзію з'явілася ў мяне яшчэ бадай у школе, калі я даведаўся пра існаванне стараангельскай мовы, дакладней тое, што яна вельмі адрозніваецца ад сучаснай англійскай мовы. Адбылося гэта пасля прачытання «Владара персцёнкаў» Толкіна. Як вы, мабыць, ведаеце, стараангельская паэзія пісалася алітарацыйным вершам, з якім беларускі чытач ужо добра знаёмы па перакладзе найвялікшага твора стараангельскай паэзіі «Беовульф» у выкананні Антона Францішка Брыля. Мая ж кніга трохі больш сціплая. Гэта збор невялікіх вершаў самай рознай тэматыкі, пачынаючы ад эпічных, дакладней урыўкаў, эпічных песень і загадак да абсалютна хрысціянскіх паэм. Мне, конечно, вельмі б хацелася, каб эта кніга была большая. У яе ўвайшла далёка не ўся стараангельская літаратура, зразумела, але тым не менш гэта неблагі пачатак, які магчыма натхніць будучых перакладчыкаў на наступныя подзвігі. Ну, напрыклад, у гэту кнігу, акрамя стараангельскіх вершаў, увайшла таксама адна паэма са старэйшай Эды, напісана на стараісландскай мове. І вось літаральна некалькі месяцаў назад я даведаўся, што ў Новаполацку жыве чалавек, які добра ведае стараісландскую мову, перакладае усю астатнюю старэйшую Эду на беларускую мову. Спадзяюся, што у будучыні з'явіцца яшчэ адзін перакладчык і са стараангельскай мовы, які выдасць другі том. Ну а зараз я зачытаю невялічкі ўрывак, каб вы атрымалі ўяўленне аб тым, як гучыць стараангельская паэзія. Гэта будзе ўрывак з песні эпічнай паэмы «Бітва ў Фінесбургу», падзеі якой, як мяркуюць навукоўцы, адбываліся дзесьці ў 5 стагоддзі нашай эры.
І вимовив гнев воєвода юний, то не змок огня язики, то не зарева усходу, то не стрехи горять на хоромах високих, то напали окрутники, клякочуть птахи, броня бразгая і битва древи, гримять об щити, то місяць яркий, між хмаров ходить, і хижі учинки узносять голов на погибель нашу. Хучей подимайтеся, мужные вои, для работы ратной берете заслоны, рыхтуйтеся храбрые до хуткой битвы. И взножили зацные золото збройцы, до дверов рушили ратники мечные, Сигефорд славный да смелый Эах, для других же дверов Гутлов и Ордлов, а зими сам Хенгест храбрый боевца. Тут Гудере мовил Гарульфу юному, что перший же стыдцы достойному вою, життем не варто легковажить бездумно, отдавать беспленно кровепрагным ворогам. Испытался слышно, не стал таиться, валечник дерзкий, кто двери вартуя. Сигефорд Гета, секский воин, вандровник вядомый, бядот я зазнал немало, битв сиберных, не больше здобудешь ты у стычцы со мной, чем суджена долей. И грымнул у хорами гром смертосечи, щиты затрещали у щільные сходцы, костей Ахова масницы рыпели, покуль не загинул Гарульф у битве. Один из найлепших, кто землю населяли, Гутлофов сын. Богато достойников там живот положила, крыжил над ими крымка чернокрыла и клинки зехтели, нібито весь Фінесбург обнятый был полымем. Дякую за увагу. Ну, давайте запросим на эту сцену представника видавецтва Янушкевич, у яким вийшла эта книга, спадара Андрея, калі ласка. И диплом, конечно, вам передамо за Ігора. Дякую. Дякую. Ігор все сказав, видатна. Тому переходимо до наступного номінанта. Гэта перакладчык з польскай мовы кнігі вершаў Канстанты Ільдефанса Гаўчынскага Андрей Хаданович. Калі ласка, спадар Андрей, запрашаем вас на гэтую сцэну. Спадзяюся, вы нам нешта пачытаеце? Не чуваць, напэўна, магу Раз, свой. два, і, варта было выйсці ўжо хаця б таму, што гэтае мудрагелістае імя стала звыклым і правільна і лёгка праходзіла праз горла беларускіх аматараў прыўкраснага Канстанты Ільдефанс Галчынскі. Геніальны, віртуозны, феерычны, магічны. Я калісьці казаў, што ён як канатаходзец, які скача на канаце адначасова з цыліндра і рукавоў выпускае голубоў, і хто там кролікі выскокваюць, трусікі выскокваюць з цыліндра. Але прачытаю, я, да, з такіх выпадках гавораць дзякуй, і гэта вельмі, вельмі слушна. У мяне з прэміяй Шермана старыя добрыя стасункі, атрымліваў яе, не атрымліваў яе. Вельмі люблю і шаную патрона яе. Вельмі люблю усіх людзей, якія самаахвярна працуюць, каб гэтая прэмія кожны год уручалася. Дзякуй вялікі арганізатарам, якія ў непростыя умовы гэта рабілі. Дзякуй фестывалю «Прадмова», у межах якога яно ўручаецца. Дзякуй маім калегам, рэдкалегіі, серыі кнігі «Паэты планеты», праменні любові ў бок Змітра Коласа, Змітру, трымайся, не здавайся і выдавай кнігі далей. По-моему, у Ігора Кулікова, я асабіста так крышачку, хоць зацікаўленая персона, я асабіста заўзею за Ігора Кулікова, мне здаецца, было б справедліва і правільна, каб стараангельская паэзія сёлета перамагла. Але мне вельмі хочацца, каб Канстанты Ільдефанса Галчынскага не толькі запомнілі, але, скажем, вышаўшы да кніжак Змітра, вот усе зараз
впалі ў істэрыку і купілі па кніжцы Галчынскага, і доўгая чарга да выдаўца стаяла б. Гэта было б прыемна. Я вам прачытаю не весёлы верш, хоць гэта Галчынскі весёлы, іранічны, бадзёры, які заўгодна, але гэта паэт, які 6 год правёў у нямецкім лагеры для военнопалонных і з думкай пра тых, каму пра нашых землякоў, пра нашых сяброў, пра нашых суграмадзян, якім зараз менш камфортна, чым мы, пра зняволеных, пра затрыманых. Я прачытаю верш з лагера Альтенграбов, напісаны Галчынскім у 44-м. «Божая маці палонных» называецца гэты верш. Лістападаўскі ветер дыхаў цяплом і скрухай, рэхам спаленых стужак, а за калючым дротам жаліўся лісцю букаў, нібы апошнім нотам. Выйшла з-за букаў да вязня і сказала: «Паслухай, я ўскладаю на голаў рукі табе, а ў далонях міласэрнасць і мужнасць чалавекам застацца. Я начэй тваіх стома, дзён бясконцая праца, барацьба і малітва, Божая маці палонных. Ведаю страх і роспач, моцнага і слабога, адзінокія ночі і лісты на дасвецце, нібы кветкі сплятаю, і ў адзіным букеце ўсё пакладу ля трона сына майго і Бога. Господ зірне з нябёсаў і ўсяму даўшы рады, так памяняе імёны болесцям і патрэбам, што яны ператворацца у дыаменты і смарагды, і найстрашнейшае гора стане зялёным дрэвам. Я застануся з вамі да канца з вашым болем, буду цвісці вярбою усім, хто гіне ад сцюжы, песнею над адчаем, сонцам над мінным полем, грэючы вашы сэрцы, як замерзлыя ружы. До сустрэчы. Сыходжу да жанчын і дзяўчатак, аднясу ў іх баракі добрыя сны з навінамі пра незабітых хлопцаў, пра мужоў, немаўлятак, а памерлых ад ранаў калыхаць-му рабінамі. Канстанты Ільдэфанс Галчынскі. Дзякуй за намінацыю кнігі. Дзякуй вялікі. Пачакайце. Вось ваш дыпломчык, канешне. Выдатна, усе намінанты ў нас выступілі, і надышоў час, каб абвесціць пераможцу ў гэтай намінацыі. Таму на гэтую сцэну хачу запрасіць зноў сябра журы Лявона Баршчэўскага, а таксама прадстаўніка мясцовага дабрачыннага фонда «Вяртанне», арганізацыя, якая з'яўляецца сузаснавальніцай гэтай прэміі, Сергея Макарэвіча. Калі ласка, зноў у нас гаспадар Лявон раскажа, чаму, а Сергей абвесціць, хто. Шановное господарство, тут у нас атрымалася ситуация просто. Шорт-лист мы вызначили достатково легко и амаль одноголосно. Не было такой вот переголосования, там як было по премии прозы. Конечно, это наши классики перекладу, и Андрей Ходанович, и Олег Минкин, и Ігор Куліков, які уже засведчыў капітальнымі себе працамі. З шорт-лістам было просто. Ужо калі давялося выбіраць лепшага, это было значна цяжэй. Ёсць, конечно, такі момант, што калі прысуджаецца прэмія, шукаюцца нейкія прычыны, каб вылучыць кагосьці сярод роўных і сярод самых найлепшых. І ў дадзенай сітуацыі мы сышліся на тым, што, можа быць, пры такім варыянце нам дзесьці будзе важней тое, што зроблена эксперыментатарску па-новаму небяспечна,
але тым не менш, за смелы пошук магчымасцяў перадачы германскага літарацыйнага верша мастацкімі сродкамі сучаснай беларускай мовы прэміяй узнагароджваецца Игорь Куликов, староангельская поэзия. Давайте запросім спадара Андрэя Янушкевіча, выдаўца гэтай кнігі для атрымання кветак і дыплому. Ну, спадар Сергей, можна яшчэ колькі словаў ад фонда вяртання пра прэмію пасля Андрэя, можа быць, так? Ну, что тут додать? Мы рады, что молодые подтягиваются, да, не только у премии «Дебют», але и у премии Шермана. И вот приклад Игоря это подтверждает. Мы рады. Я хочу только сказать, что таких два факты. Но в огуле в наше выдавецтва Игорь Куликов приносит только незвычайные книги. То переклады с санскриту, то вось калі ласка са староангельскай мовы. І калі мы друкавалі гэтую кнігу, а гэта рабілася па ініцыятыве самога Ігора, я быў настроены даволі скептычна. Ну, такая экзотычная кніга. Колькі чытачоў яна знойдзе. І калі кніга выйшла даволі малым накладам, хоць і не самым малым, я назіраў проста феерычныя рэчы. Кніга разляцелася літаральна за некалькі тыдняў, можа за месяц. Я ніколі не думаў, што ў нас ёсць столькі аматараў староангельскай паэзіі. Можа, вы пачуеце ў маіх словах іронію, але ведаеце, калі адкрываеш старонкі гэтай кнігі, калі сутыкаешся з гэтым баявым рытмам, з гэтым геройствам, якому 1000 гадоў, сапраўды вырастаюць крылы, і мне здаецца, гэта вельмі актуальна для сённяшняй Беларусі. Дзякуй Ігару за пераклад. Я зноў скарыстаюся правам выходзяць на трыбуну. Хочу сказаць, ну там Ігор, трошки ёсць у нас, канешне, у маладзейшых творцаў такое, што яны не чытаюць ранейшых. Калісьці ў 2002 годзе ў часопісе «Роднае слово» я апублікаваў пераклады з старэйшай Эдды. І мало таго, это было ў хрэстаматыі для 8 класа, для сярэдняй школы, якая выкарыстоўвалася ва ўсёй, так сказаць, школе. Потым Антон Францішак Брыль, пра што сказаў Ігор Куликов, зрабіў свой спосаб перадаць германскі алітарацыйны верш. І это атрымалася лепш, чым у мяне. І цяпер Ігор Куликов зрабіў новы крок. Як бы там ни было, можа быць, хтосьці скажа, што ён там дзесьці занадта паэксперыментаваў, але ў нашай беларускай сітуацыі іначай бы эту кніжку так увагу б не звярнулі, калі б ён не паэксперыментаваў. Таму мае шчырыя віншаванні і вялікія таксама. Дзякуй, вялікія. Калі ласка, можете займаць сваё месца. Бо мы пераходзім да трэцяй намінацыі, адной з самых любімых намінацый, ведаю і сябраў журы, і ўсіх перакладчыкаў, перакладчыц. Гэта пераклад дзіцячай кнігі. І вось адна з шорт-лістарак сёлета патрапіла ў гэтую намінацыю адразу з 2 кнігамі. Это пераклады са шведскай мовы, якія выйшлі ў выдавецтве «Папуры», кнігаў «Малы і Карлсон, які жыве на даху», і «Карлсон прылятае зноў» Алеся Башарымова. І хочу замест яе сёння няма запрасіць на гэтую сцэну рэдактарку выдавецтва «Папуры» Наталью Давыдоўскую. Калі ласка. Добрый вечер, господарство. Я редакторка «Папуры», как уже сказали. И вельми... Можете ближе до микрофона. Мы вельми рады тому, что книга, выдадена нами, оказалась у шорт-листе премии Шермана. Коли мы
вырашылі выдаць кнігі Астрид Лінгрен, мы хацелі знайсці нейкі баланс паміж дакладнасцю перакладу, такім акадэмічным падыходам і актуальнасцю. Бо ўсё-такі Лінгрен – гэта дзіцячая літаратура, і яна павінна быць цікава сучасным дзецям. Тое, што мы бачым, як кнігу сустрэлі, наша мэта дасягнута. І дасягнута шмат у чым дзякуючы выдатнаму перакладу Алесі Башарымовай, якая вельмі грунтоўна, сур'ёзна ўзялася за яе. І, як мне падаецца, змагла зрабіць гэты твор сучасным, беларускім і не згубіць нейкія важныя сэнсы. На жаль, сама Алеся тут прысутнічаць не можа, таму яна прасіла зачытаць невялічкі ўрывак. Хочу сказаць толькі, што у нас выйшлі ўсе тры кнігі пра Карлсона, проста трэцяя выйшла ў 2020 годзе. І вось невялікі ўрывак, каб вы змаглі ацаніць, як яна гучыць. Толькі цяпер малы задумаўся пра тое, як ён зможа трапіць на дах, не ўмеючы лятаць. «Спакойна, толькі спакойна», – сказаў Карлсон. «Я возьму тебе на спину, здароўценькі, паляцім да мяне. Глядзі, толькі не ўсунь пальцы ў прапеллер». «Але ты ўпэўнены, што падымеш мяне?» – спытаў малы. «Там паглядзім», – адказаў Карлсон. «Будзе вельмі цікава праверыць, ці прынясу я цябе больш за паўдарогі ў такім хворым і разбітым стане. Але заўсёды ёсць выйсце, калі адчую, што не спраўляюся, я цябе скіну і ўсё». Малому не падалося такім ужо добрым гэтае выйсце, каб яго скінулі на паўдарозе да даху, і выгляд у яго зрабіўся вельмі задумлівы. «Але ўсё будзе добра, гэта дакладна», – сказаў Карлсон. «Калі толькі мотор не заглухне». «А калі заглухне, мы ж тады ўпадзём», – сказаў малы. «Плясь, вядома, ўпадзём», – весела сказаў Карлсон. «Але гэта з'ява банальная», – дадаў ён і адмахнуўся. Малы вырашыў таксама лічыць, што гэта з'ява банальная. Ён напісаў маме з татам невялікую запіску і паклаў яе на стале. Каго зацікавіла, калі тут раптам ёсць дзеці, правда, час зусім не дзіцячых тут няма, вы зможаце пазнаёміцца з гэтай кнігай. Хочу толькі сказаць, што незалежна ад вынікаў кніга цікава і дарослым. І яшчэ раз дзякуй. Дзякуй вам. Пачакайце, дыплём забылі, дыплём. Вось, всё. Все, цяпер ужо все дакладна. Наступны шорт-лістер, намінант, перакладчык кнігі Эрвіна Мозера «Неверагодныя гісторыі на дабранач» з нямецкай мовы Сергей Матырка. Давайте павітаем Сергея на сцэне. Якраз вечар позні, гісторыі на дабранач вельмі дарэчныя, так? Добрый вечер. Крыху слоў пра кнігу. Над кнігай працаваў не я адзін, над кнігай працавала цэлая каманда, нас было двое. Вось, вялікая заслуга ў тым, што кніжка атрымалася менавіта такой, якая яна зараз, якую я атрымаў у сваіх руках, гэта заслуга Волі Гронскай. Вунь яна. Таксама дзякую выдаўцу Андрэю Янушкевічу за такі давер. Таксама трэба сказаць вялікі дзякую Насце Антимонік за цудоўную рэдактору. Прабач, забыў цябе. Так. Я, шчыра казаць, не рыхтаваўся тут прамаўляць шмат слоў, але мне тут успомнілася, што Андрэй Янушкевіч учора пахваліўся, як ён прадае гэтую кніжку. Ён сказаў, што людзі, калі чуюць кошт, насамрэч не такі высокі, я мяркую на гэтую кніжку, яны, так, сумняюцца, купляць ці не. А потым Андрэй кажа, чакайце, а вы возьміце вось, у кніжкі, паглядзіце, змяшчаецца 88 гісторый, вы возьміце гэты кошт, падзяліце на 88, і у вас атрымаецца 29 копеек за гісторыю. Вам што, шкада гэтых грошай? І таксама, каб дадаць крыху актуалачкі, хачу яшчэ Андрэю параіць сказаць, каб ён казаў сваім пакупнікам, людзі, купляйце Мозера, купляйце, чытайце яго гісторыі, яны неверагодныя. Так, і я хачу прачытаць адну гісторыю з гэтага зборніка.
гісторыя называецца «Шалёны кракадзіл». Аднойчы 3 каты, якія гандлявалі паветранымі шарыкамі, сканструявалі з іх сапраўдны аэрастат. Усе шарыкі яны запоўнілі геліем і паклалі ў вялікую сетку. Да сеткі прымацавалі гандолу, селі ў яе і паляцелі у кругасветнае падарожжа. Так яны даляцелі да паўднёвага мора. І раптам іх атакаваў нейкі звар'яцелы кракадзіл на жоўтым самалёце. Яны ж яго не чапалі. Чаго ён? Яны ніколі раней яго не бачылі, і ўсё адно ён хацеў іх збіць з рагаткі. Кракадзіл кружляў вакол аэрастата і страляў у паветраныя шарыкі. Шмат якія з іх палопаліся, і аэрастат пачаў апускацца ніжэй і ніжэй. Але ў 3 катоў былі запасныя шарыкі. Каты іх надзімалі і адпускалі ўверх у сетку. Кракадзіл усё страляў і страляў па шарыках, а каты ўсё надзімалі і надзімалі новыя, і аэрастат не падаў. Гэта яны добра прыдумалі ў сваім лятальным апараце. Быў бы ў яго адзін балон, кракадзіл бы расправіўся з ім у адзін стрэл. Доўга цягнуўся гэты паветраны бой. За той час іх знесла ў адкрытае мора, а кракадзіл жудасна раззлаваўся. Ён перастраляў столькі паветраплавальнікаў, а тут на табе нічога не атрымліваецца. Шалёны кракадзіл усё страляў і страляў і зусім не заўважыў, што бензіну ў самалётным баку менела і менела. Урэшце бак спусцеў, і жоўты самалёт абрынуўся ў мора. 3 каты з палёгкай выдыхнулі. Яны ўбачылі, як кракадзіл паплыў назад да астравоў. Самалёта ў яго ўжо не было, а значыць, ён нікому болей не нашкодзіць. Чаго ён наогул так упарта абстрэльваў мірных падарожнікаў? Эх, калі б толькі ведаць. Такіх шаленцаў паўсюль хапае. Трэба трымаць іх падалей ад рагатак і самалётаў. Дзякую. Дзякую вам, Сергей. Дыплом ваш, і зараз кожны вам павінен па 29 копеек за прачытаную гісторыю, адну з 88. Дзякую яшчэ раз. І яшчэ адна шорт-лістарка, перакладчыца кнігі Раксаны Янджыеўскай «Врубель. Пераменлівыя настроі» Іпаліта Шланга, якая выйшла ў выдавецтве Янушкевіч. Запрашаем перакладчыцу Марыю Пушкіну на гэтую сцэну. Марыя, вы нам нешта прачытаеце? Колькі ваша гісторыя каштуе? Я вам потым скажу. Я наогул страшна рада. Я па жыцці яшчэ не вырасла, і мне падаецца, я пачала займацца перакладамі і перакладала ўсё тое, што я перакладала, каб хтосьці нарэшце прыйшоў і сказаў: а цяпер можаш перакладаць дзіцячую літаратуру, і мы выдамо. І дзякую за гэта выдавецтву Янушкевіча. І я знайшла вельмі класны кавалачак, ён вельмі каротенькі, у духу часу. Я страшна парадавалася, што ў свой час менавіта такое была выбрана імя для этой вуліцы. Это гісторыя наогул пра таксу. Таксу завуць Іпаліт, таму што Іпаліт іпахондрык. Ён такі нармальны, такі гарадскі вар'ят, ён увесь час сумняецца ў сабе, ён увесь час няўпэўнены ў сабе, ён увесь час сядзіць у сацыяльных сетках, а там усе паспяховыя, ён не вельмі паспяховы, напэўна, ён страшна перажывае, яго ўвесь час супакойваюць. І это канец гісторыі пра тое, як ён згубіў свой добры настрой. І вось ён і лепшы сябра яму як бы дапамагае, яны разам выйшлі на вуліцу Перамен. Уся залітая сонцам, вуліца Перамен выглядала неяк інакш, чым учора. У паветры замест ліпкай спёкі адчуваўся лёгкі халадок. Між зялёнае лісця на дрэвах з'явіліся іншыя бледна-жоўтыя лісцікі, а неба, хоць і было блакітнае, паблісквала ўжо сталёва-шэрым адценнем. Дзеці, якія яшчэ учора бесклапотна бегалі на пляжы, сёння крочылі па вуліцах у бела-блакітнай форме. Можна было па бела-чырвонай, но тут намалявана. Што здарылася з летам, прастагнаў Шланг.
Может, то же самое, что и с твоим настроем по-философску про муркар котелок. Все постоянно изменяется. Лето ператвараецца ў восень, восень у зіму, зіма ў вясну, а вясна зноў лета. На шчасце, бо інакш было б смяротна нудна. Шланг уздыхнуў, яму зрабілася крыху лягчэй. Бо калі лета вернецца, то і яго добры настрой таксама, праўда ж? Всё. Дякую вялікі, Марыя. Як аказалася, вы пераклалі кнігу пра сабачку. Сабачку. Наогул, Алексей, страшно шкадую, что у нас няма номинации драматургия, а то б мы могли О, с вами так, выступить так. супольно что-нибудь. Ну, могли б, так. Дякую яшчэ раз. І, шчыра кажучы, вось у гэтай номінацыі мне не прапісалі, хто перамог. Я не ведаю. Таму давайте запросім тых людзей, якія пра гэта нам распавядуць, а менавіта так. Намесніцу старшыні арганізацыі «Беларускі пэн-цэнтр» Тацяну Нядбай і аднаго сябра журы, калі ласка, Ганну Бутырчык. Давайте павітаем бурнымі апладысментамі на гэтай сцэне. Вам толькі што далі таксама? Не далі, я яшчэ не паспела паглядзець, таму з чыстым сумленнем я хацела б сказаць пару словаў ад імя беларускага пэна. І ў першую чаргу я хацела паднесціся да словаў Усевалада Мікалаевіча Сцебуракі, который падзякаваў мне за прэмію Шэрмана, за арганізацыю. Насамрэч, я думаю, што было б слушна, хаця я мела шчасце і асалоду спрычыніцца як каардынатарка да арганізацыі першых сезонаў прэміі Шэрмана. Што неўзабаве з'явіцца і номінацыя «Нон-фікшн». І у нас з'явяцца перакладчыкі дакументалістыцы на Беларусі. Гэта гаворыць пра тое, што ўжо па сутнасці мы можам гаварыць, што ёсць нацыянальная школа мастацкага і, напэўна, не толькі мастацкага перакладу. І асноўнае значэнне гэтай прэміі мне бачыцца ў тым, што нашы перакладчыкі становяцца актыўнымі удзельнікамі літаратурнага працэсу са сваім голасам. І мы сёння так выразна гэты голас тут чулі. Чаму? Таму што перакладчык, перш чым перакладаць тэкст, ён павінен гэты тэкст пачуць маркерам якаснага перакладу мастацкай літаратуры. Ну а што да дзіцячай прэміі, то я крышачку, як казаў Сцепан Сцебурака, пацягну інтрыгу, селася Сцебурака, прабачце. Гэтую кнігу у роднай краіне, гэтую кнігу у роднай краіне можна пабачыць ледзьве не ў кожным садку. І будзем спадзявацца, што ў Беларусі гэтая кніга стане надзвычай запатрабаванай. Аўтарскія ілюстрацыі заўжды яскравыя, запамінальныя, з процьмай дробных дэталяў. Таму нават тыя, хто не ўмеюць чытаць, лёгка узнаўляюць аўтарскія сюжэты альбо ствараюць свет, несучыся на крылах уласнай фантазіі. Мне падаецца, што і перакладчык нёсся на крылах уласнай фантазіі разам з рэдактарам і вялікай камандай людзей, якія яму дапамагалі, перакладаючы шматлікія каламбуры і рэаліі, прапанаваныя аўтарам. Не буду больш захоўваць інтрыгу. Тацяна. Пераможца ў намінацыі пераклад дзіцячай кнігі прэміі Карласа Шэрмана 2020 Сергей Матырка. Пераклад кнігі Эрвіна Мозера «Неверагодныя гісторыі на Дабраныш», выдавецтва Янушкевіч. Віншаванне. Шчыры дзякуй. Для мяне гэта неверагодна. Що, дзякую вам. Ад імя членаў журы сёлетняй прэміі Шэрмана я шчыра віншую ўсіх сённяшніх пераможцаў, усіх намінантаў, усіх перакладчыкаў, таксама усіх рэдактараў, карэктараў, выдаўцоў, таму што выданне кнігі сапраўды гэта праца вельмі вялікага калектыву людзей. І я віншую ўсіх нас, чытачоў перакладной беларускай кнігі.
Дзякую всім. Дякую вам, спадарня Ганна. І спадзяюся, што можна яшчэ запрасіць на сцэну ўсіх пераможцаў або іх прадстаўнікоў для агульнага фотаздымка. Так, спадар Андрэй. Так. Андрей Янушкевич, давайте. А вы усіх выдали? Усіх пераможцаў выдали, атрымліваецца? Я не хотел. Сергей, таксама давайте. Ганна Янкута ёсць, рэдактарка? Ну, вы як рэдактарка. Ну, добра, давайте хоць... Сергей. Фотаздымак мужных мужчынаў. Так, для гісторыі. Куліку. Не даслаў толькі відэа. Так. Вы не на плошчы сёння. Заўтра на плошчу трэба. А что, вы так не будете? Не, ну, як это патрон. Это ж важно, каб пераклады выдаваліся, так? Зафіксаваны момант. Вось там хлопчык паказвае, куды глядзець. Ура! Аплодисменты яшчэ раз. Всім. Можете яшчэ хочете нешта сказаць? Не? Пастаіце. Няма слоў, адні эмоцыі. Дзякую всім. Вось спадарня Марыя Мартысевіч нагадала, што можна паглядзець кнігі з бібліятэкі Карласа Шермана, канешне ж. І, як ужо было сказана, падзякі ўсім арганізатарам, куратарам гэтай прэміі, менавіта Дар'і Белькевіч, давайте аплодысменты, Кацярыне Трубович, Татьяне Нядбай, Лизавете Дубиншиной, Катерине Ясинской, Ивану Равяку. Ну и с вами я сегодня вел эту премию, ваш грешный слуга Алексей Сапрыкин. Дякую вам, читайте книги и, до речі, усіх номинантов, шорт-листеров, пераможцаў. Книги можно набыть, калі яны яшчэ засталіся, сёння і заўтра на фестывалі «Прадмова». Набывайте, читайте.